Матчына мова. Як гэта? Расці ў сям'і, дзе на раніцу тата чытае табе ўласныя вершы, на ноч спявае беларускія калыханкі, а ў госці заходзяць Рыгор Барадулін і Васіль Быкаў. Наш сённяшні госць з дзяцінства ведаў. Калі тата ці мама гучна стукаюць па клавішах друкарскай машынкі ці нешта пішуць, падыходзіць нельга. Ідзе праца. Сёння ў падкасце «Матчына мова» музыка, мастак, літаратар і тата Лявон Вольскі. Яго тата, Артур Вольскі, быў выбітным дзіцячым пісьменнікам. Паразмаўляем з Лявонам пра маленства ў дырэктарскай ложы тэатра юнага гледача, пра тое, чаму беларуская мова тады адчувалася як мова творчай эліты. І як пра дзеда-барадзеда сам Лявон даведаўся толькі гадоў 10 таму. А яшчэ гэта яго вельмі асабістая гісторыя як таты, пра маласямейку на Матусевіча, пра веру святога Мікалая, пра тое, чаму першым словам яго дачкі Адэлі стала «Алё», ды наогул пра ўласны досвед бацькоўства. Пачынаем. Сёння ў нас у гасцях музыка, мастак і тата Лявон Вольскі. Прывітанне, спадар Лявон. Вітаю ўсіх. Вы раслі ў сям'і літаратараў. А ці адчувалася ў вас дома гэтая нейкая літаратурнасць і творчая атмасфера? Ці былі ў вас кнігі, літаратурная творчая дыскусія нейкай такой часткай побыту ў дзяцінстве? Увесь час пастаянна былі кнігі розныя, у тым ліку шмат кнігаў на беларускай мове. Цераз гэта я досыць рана далучыўся да такой беларускага кантэксту. І былі госці розныя літаратурныя, напрыклад, Барадулін там ці Быкаў заходзілі. І былі пастаянна, бацькі пастаянна працавалі ў гэтай сферы, яны пастаянна нешта рабілі літаратурнае, пісалі. Для мяне было ясна ўжо з маленства, што калі бацька сядзіць за сталом і нешта піша, не толькі друкуе там гучна на машынцы, але і проста піша, ці мама, калі нешта піша, то нельга падыходзіць, нельга кранаць і нельга казаць «я хачу гэта, я хачу тое», бо яны працуюць на дадзены момант, і гэта праца, і нельга цягваць увагу. Але ж хацелася, напэўна, маленькаму хлопчыку нешта там паварушыць: «І тата, што ты пішаш?» Не тое, каб хацелася, я рабіў гэта. Просто, урэшце мяне як гадуюць сабаку, гэта нельга, гэта можна. Гэта фу, гэта можна, калі ласка. Вось, так урэшце я выгадаваўся так ужо гадам к 5, што гэта, непажадана, ідзі на кухню, вазьмі сабе сам, зрабі сабе канапку і з'еш, калі ты нешта там хочаш такое, і папі гарбату. А вось цікава, дарэчы, дзеці вельмі рана пачынаюць капіраваць дарослых, а вы таксама, калі былі маленькія, там сядалі і рабілі выгляд, што нешта пішаце нават да таго, як умелі. Так я і пісаў, я не толькі рабіў выгляд, я нешта і пісаў пастаянна. Нейкі вершы спрабаваў складаць, нейкі там празаічныя творы ўжо, у малодшых клясах, я думаю, так. А калі быў малы, то ясна, што я рабіў выгляд, што я нешта пішу, калі я не ўмеў яшчэ пісаць, то ясна, што вакол маіх бацькоў усе былі такі літаратурныя знаёмыя, ці то музычныя, ці мастакі. Таму я з дзяцінства быў у гэтай сферы, і мне здавалася, што гэта нармальна. Насамрэч, гэта было выключэнне. А як беларуская мова жыла ў вашай сям'і, калі вы былі дзіцёнкам? Гэта была выключна беларуская мова, ці было... Не, гэта была... Наогул, мне бацькі размаўлялі па-расейску, і са мной бацька гаварыў па-расейску і па-беларуску. Але з маленства, самага маленства, перад сном беларускую калыханку мне спяваў. Вось, а так большасць беларускіх літаратараў размаўляла ў сям'і па-расейску. Гэта такая рэчаіснасць была савецкая. І гэта, здаецца, не падавалася нечым такім дрэнным, бо я, калі рыхтавалася, знайшла пра вашу маму такое апісанне, што яна хутка стала беларускай літаратаркай, але на расейскай мове. І вось што так яе і ўспрымалі, вось калі яна пачала... Натуральна, так. Так. А ці было ў вас нейкае улюбёнае беларускае слова, ці нейкае такое слова ці выраз, які вам узгадваецца з дзяцінства? Штосьці, што, можа быць, запомнілася ці ўразіла вас? Не, у мяне не было такого нейкіх... Я навучыўся чытаць, я чытаў і па-расейску, і па-беларуску. І у мяне была такая «Бацька ўдар», такая кніга чарадзейных казак беларускіх. І яна была адна з улюбёных, я весь час яе перачытываў, глядзеў. Там такія, насамрэч, цікавыя чарадзейныя казкі беларускія. Бо беларускі народ багаты на такую спадчыну казачную. На розныя іншыя, там і побытавыя казкі былі. І гэтую кнігу я пастаянна чытаў, і былі там палескі Робінзона, яшчэ якіх не было ў школьнай праграме, да школьнай праграмы.
Ну, шмат чаго, бо і гэтая мова была для мяне натуральная, для мяне не было нейкіх там улюбённых выразаў ці то улюбённых нейкіх слоўцаў. Ну, ўжо потым прыйшоў Караткевіч уже такім сярэднім школьным узросце. Я прачытаў «Чорны замак Ольшанскі», такое, ну, хутчэй падлеткавае выданне, такое маляўнічае, з ілюстрацыямі. Не магу сказаць, што ў мяне нейкія былі улюбёныя асобныя словы, выразы. Адно што Караткевіча на пачатку, калі я чытаў «Дзікае паляванне» і зборнік прозы, то было цяжкавата, бо ў яго такія былі для мяне спецыфічнаватыя такія слоўцы. Але потым я прызвычаюся і там паглядзеў там-сям, што гэта магло значыць, ну і ўрэшце далося. І наогул у розных пісьменнікаў розныя ўплывы нейкіх мясцовых моваў. Так, дыялектызмаў розных. Да, ну, Чыгрынава адзін уплыў, там, у Адамчыка іншы ўплыў, так што это варта было б, я ў нейкім такім ужо юнацкім узросце гэта ўсё чытаў і ўражваўся, як яны па-рознаму фармуюць сваё маўленне пісьменніцкае. А якія творы вы чыталі з бацькамі на статам, напрыклад, на беларускай мове? Што ён вам чытаў? Нешта са свайго больш ці нейкія іншыя такі? Са свайго он пастаянна, ён як бы тэставаў. Там у него был такі верш Чарнічка, і вот он тэставаў, потым у него было пра мікрараён, што такое мікратоя. Ён таксама ўсю паэму эту прачытаў. Потым, ну, ён увесь час чытаў мне свае. Больш свае, чымсьці іншыя нейкія. Вы, атрымліваецца, былі першым слухачом і першым крытыкам яго дзіцячых твораў? Ну, які мог быць крытык? Я так, ну, добра, о, цікава. Падтрымліваючым крытыкам. Так, ну, ясна. А вы памятаеце, якое было это ў дзяцінстве адчуванне? Вось ведаць, што это тата чытае свае творы, не проста там нейкую казку, вось як усім дзецям. Ці для вас это было нечым такім адметным? Ці ў дзяцінстве это так, ну, звычайна чытае? Это было абсолютно звычайна і нармальна. Ну, чытай, ён напісаў і чытае. Вось ён сидзеў, пісаў, потым друкаваў на машынцы этой гучнай досыць, а потым прачытаў, ну, і ну, мне спадабалася вельмі. Розныя творы былі дзіцячыя. У тым ліку ён шмат пісаў, як і ўсе беларускія пісьменнікі, такіх на той час лаяльна-патрыятычных твораў. Штосьці там пра Леніна, штосьці пра чырвоную зорку, але гэта ён не чытаў мне. Гэта я ўжо знаходзіў у ягоных кнігах, якія таксама багата было. Я таксама не задаваўся пытаннем, чаму ён мне іх не чытае, у кнізе яны ёсць. Але гэта была такая савецкая завядзёнка, дурацкі кодэкс, што вось жыццё вось адно, а праца гэта іншая крыху, і трэба дзейнічаць па пэўных правілах, і гэтыя правілы ніхто не абмяркоўвае, так трэба. І пры гэтым бацькі слухалі пастаянна «Голас Амерыкі», «Радыё Свабода» і іншыя варожыя галасы. І гэта таксама частка дзяцінства была, што ўвесь час штосьці пра акадэміка Сахарова там гаворыць, там, ці пра інтэрвенцыю нейкую чарговую. Атрымліваецца, што ў вашым жыцці досыць рана ўзнік такі сацыяльна-палітычны кантэкст, можна сказаць, таксама. Так, я думаю, што шмат у якіх дзяцей, апроч тых, ну, я вырас такім больш такім рабоча-сялянскім раёне. Гэта быў мікрараён вуліца Адоеўскага, потым уже праспект Пушкіна там з'явіўся, ну, тады яшчэ так не называлася, толькі забудоўвалася гэта ўсё. І там былі в асноўным тыя, хто пераехаў з вёсак людзі. І бацькі працавалі таксоўшчыкамі, працавалі недзе там на будоўлях, жонкі працавалі ў крамах, касіркамі, альбо прадавачкамі, альбо на складзе. Это быў такі вельмі просты раён, простыя людзі, там бабкі сидзелі як каля пад'ездаў, як у вёсках на лаўках, ўсё абмяркоўвалі. Такія сапраўдныя вясковыя бабкі. Вось. Панавала трасянка абсалютная, нават з перавагай беларускую мову. Не, я так нахіла галаву, таму што вельмі цікава казалі пра трасянку, і вось як гэта ўспрымалася тады, ці гэта было проста арганічна, што вось ёсць беларуская мова, ёсць расейская, ёсць трасянка. Вельмі цікава, вось як дзіцячымі вачыма вашымі ўспрымаліся гэтая варыятыўнасць беларускай мовы. Ну, я не ведаю, як хто, мне здаецца, што ўсе, ну, можа быць, там маё асабістае ўспрыманне, но мне падаецца, што дзеці у такім узросце там 5-4 там гады яны ўспрымаюць тое, што дадзена. Такое дадзена, такое тло для існавання. Ось дадзены такі кантэкст, і ты ў ім проста плывеш, і ўсё. Ну, ёсць беларуская мова, і гэта мова нейкай эліты. На ёй размаўляюць мастакі, там пісьменнікі, паэты, яны збіраюцца, там ядуць нейкія стравы, такія непралетарскія, п'юць сухое віно, не гарэлку, як усе, там не чарніла. Вось гэта як бы нейкая такая эліта, а там ёсць іншы народ. Ён таксама не горшы, але вось ён жыве па іншых правілах і размаўляе на іншай мове.
Бо на чыста расійскай я не ведаю, каб хто размаўляў Менску, хіба там нейкі, хто жыў на Ленінскім праспекце в гэтых сталінках, там нейкі, можа быць, заслужаныя дзеячы. Я толькі пару разоў быў там у сяброў, но там была зусім уже іншая атмасфера, такая элітная, зусім элітная. А якім вы памятаеце тату вось менавіта ў ролі бацькі, а не ў ролі такога паэта, дзеця, ці бы ён строгім, ці наадварот там даў свабоду? Ну, такім страгаватым быў. Час ад часу мог вымову, але каб ён біў, это я такого не памятаю, каб ён падняў руку. Але ён мог такую вымову зрабіць, што і так было страшна. Словам, карацей. Так, ён досыць быў мяккі чалавек, але ў пэўны момант ён мог рабіцца такім досыць не жорсткім, а цвёрдым, калі гэта было трэба. А як вы думаеце, чаму і вось як наогул з'явіліся ў творчасці вашага таты менавіта дзіцячая літаратура? Ён ж, дарэчы, і перакладаў шмат таксама, напрыклад, казкі Андерсена, наколькі я ведаю, то бок тут і ўласная творчасць, і пераклады. Гэта нешта пра любоў да дзяцей, ці гэта для вось сваіх дзяцей, ці гэта жаданне перадаць мову і культуру, такую пераемнасць наступнаму пакаленню? Як вы лічыце, пра што гэта? Я не ўяўляю, чаму так здарылася, бо ён пісаў дарослыя вершы. Так. І дарослыя творы, толькі вершы дарослыя, бо ўсе ягоныя драматычныя творы, там Сцяпан Вялікі пан, яшчэ іншыя п'есы, яны абсалютна для дзіцячай аўдыторыі, і таксама не кепскія, іх трэба ставіць, безумоўна. Бо ён неадрыўна быў яшчэ звязаны з тэатрам, ён працаваў намеснікам дырэктара па літаратурнай частцы доўгі час у тэатры юнага гледача, потым быў дырэктарам гэтага тэатра, а потым праз, зноў жа ж, некаторы час, праз такі досыць доўгі перапынак зноў пайшоў туды працаваць намлітам. І ў мяне дзяцінства таксама прайшло практычна ў тэатры у дырэктарскай лёжы, я там глядзеў прагоны, рэпетыцыі, спектаклі. Вельмі было цікава, там таксама ўсё было па-беларуску. І справаводства тады вялося па-беларуску ў тэатры, хаця это быў нонсенс, нідзе не вялося. Але там быў такі кангламератик, які дамогся гэтага, і у іх такая была афіцыйна беларуская мова. Безумоўна, і па-расейску размаўлялі шмат. Але гэта было новасць як бы рабочая, афіцыйная, і мова спектакляў была толькі беларуская, як і ў Купалаўскім, напрыклад, і ў тэатры лялек. Вось. Як сябе памятаю, уже было нешта, ён чытаў уже нейкія свае вершы, можна было пагартаць ягоныя кнігі, все это было безумоўна на беларускай мове. Вось. Ну, нейкія былі там расійскія пераклады, фігуравалі час ад часу, бо это Савецкі Саюз, двухмоўе. Але пераважала абсалютна беларуская і дзіцячая. Хаця, я кажу, у яго былі і такія вершы для дарослых. Але я думаю, што ў Беларусі гэта была вельмі такая вузкая і запатрабаваная, і малаўзараная такая глеба, таму што, хто быў сярод такіх уже дзіцячых? Васіль Вітка, я памятаю, мой бацька. Яшчэ было пару чалавек, мала пісала для дзяцей чамусьці. Альбо патрошку, бо нават у Барадуліна ёсць, але не памятаеце, это можа быць пазней. У Барадуліна ўжо пазней. Гэта было пазней, на той час Барадулін быў такі модны такі сучасны вельмі беларускі паэт. Чым было разменьвацца на нейкіх там дзяцей? Потым ёй з'явіліся, я ўжо тады, я памятаю, я убачыў кіёску кнігу Барадуліна, што было б тады б, калі б з'еў бы воўк ваўчыны грыб. Я памятаю, дагэтуль я запомніў тое, што я прачытаў в гэтым кіёску. Я паглядзеў, там цэлы быў такі збор дзіцячы, і для мяне это было такой знаходкай, нічого сабе, Барадулін зрабіў кнігу для дзяцей. Здзівіла вас гэта, карацей. Так. Я ўжо быў ўжо падлетка ўзросту на той час. А, дарэчы, калі, я так вы запытаюся, ваш нейкі ўспамін з дзяцінства, што такім першым прыгадваецца вам? Ці памятаеце вы нейкі першы такі ўспамін з дзяцінства? Не, першы я не памятаю, я памятаю нейкую такую гронку ўспаміну, напрыклад, як напярэдадні Новага году у мяне быў дзённы сон і быў свой пакой асобны. І я памятаю, што нейкі шум такі, нейкія гучныя галасы, я прачынаюся, і мне бацька говорить, прыходзіў Дзед Мароз, ты спаў, і ты не пачуў. Вось ён табе пакінуў гульню, падарунак. Я гляджу, это такі дзіцячы футбол, вельмі крутая на той час гульня для дзяцей. Такія жалезныя, такі, так бы мовіць, паддон на ім, гэтыя футбалісты на такіх спружынках, і металёвы шарик, і трэба пасаваць там твоя каманда і
каманда суперніка. Я доўга гуляў эту гульню з рознымі сваімі сябрамі, пакуль не зламаліся тыя футбалісты ад штодзённага ўжывання. Вось, гэта адзін з першых успамінаў. Мне было гады 3, напэўна, тады. Ці, можа, 3, хутчэй за ўсё. Ой, это вельмі ранні такі ўспамін. Ну, нейкі вот успаміны якраз штосьці перад Навагоддзе нейкай, это ялінкі. Вось такі, я ў маленькіх саначках мяне кудысьці вязуць па снезе, там. Такія ўспаміны больш. А былі нейкія такія асаблівыя калядныя навагоднія традыцыі ў вас у сям'і? Ну, мой бацька быў яшчэ партыйны чалавек, бо тады дзеля кар'еры, умоўна, я не ведаю, якая там магла быць кар'ера ўжо сур'ёзная, але каб займаць нейкія пасады нават намесніка па літаратурнай частцы, пажадана было быць у партыі. Вось, і ніхто гэтым асабліва не грэбаваў. Былі прынцыповыя людзі, я вельмі іх паважаю, ну, але тым не меней. То хадзіць у касцёл наогул немагчыма, бо ў Менску не было ніводнага касцёла. Бліжэйшы быў у вёсцы Красная, і там граў арган, і потым я ўжо, калі быў студэнтам, мы туды проста ездзілі на набажэнствы, на імшы, ездзілі туды ў касцёл, гэта проста паслухаць арган і паглядзець на, як у каталікоў гэта адбываецца. Бо ў царкву можна было схадзіць, у прынцыпе, рэдка, але магчыма. Вось. Але такія святкаванні традыцыйныя былі, ну, усе баяліся, тым болей гэта ў горадзе, у вёсцы яшчэ было нармальна. Наколькі я ведаю, то ў вёсцы можна было хадзіць у касцёл нейкі далёкі, ў царкву, ну, пашчасціць, калі ў твоёй вёсцы ёсць, калі не, так людзі за 10 кіламетраў хадзілі па снезе зімой у мароз. Чула Вось. Сваіх родных. І магло быць абсалютна традыцыйнае святкаванне калядаў. Ніхто б не дачапіўся, але ў горадзе, ну, неяк оно не было прынята. Савецкае такое ўсё было. Вось Новы год, тэлевізар, там 12, куранты, такое ўсё. Але ў нас не было чамусьці алів'е і гэтых усіх футраў. Просто нешта смачнае гатавалі. Такое не было прынята, не ведаю, чаму. А збіралася шмат людзей на такія святкаванні ці такім маленькім сямейным колам проста з бацькамі? А як калі, па-рознаму было. А калі вяртацца да творчасці вашага таты, дзед Барадзед з'явіўся, калі вы ўжо былі досыць дарослым, вам было каля 20 гадоў, калі не былі то. І як вам наогул гэты персанаж дзеда Барадзеда? А можа быць, у вас быў такі нейкі тызер, і да таго, як пра яго даведаліся ўсе, вы ўжо неяк раней, калі былі маленькім, ужо бачылі нейкі прататып гэтага дзеда Барадзеда ці гісторыі пра яго? Ведаеце, я вас не парадую, на той час я ўжо вельмі займаўся сваёй творчасцю. У мяне ўжо быў гурт, мы ўжо актыўна вельмі рэпетавалі, плюс мне даводзілася адпрацоўваць эту працоўную павіннасць афарміцелем, мастаком. Невольнага часу было проста вобмаль. Я адпрацоўваў 8 гадзінаў гэтым мастаком, спачатку на прамысловай выставе ў Шабанах. Туды адтуль дарога складала толькі 3 гадзіны ў дзень. Потым я адтуль звольніўся і перайшоў у аўтобусны парк разам з нашым бубначом. Ён мяне туды пераманіў. І там же ж у нас былі рэпетыцыі. Спачатку у нас былі ў доме літаратара, потым в этом аўтобусным парку, і гэта было... Ну, гэта займаў увесь дзень практычна. Ты з раніцы прыехаў, адпрацаваў 8 гадзін, потым людзі пачалі збірацца на рэпетыцыю, і ты рэпетуеш да ўпору, там, да 10 вечара, бо калі людзі такія вельмі юныя, то хочацца не тое, як зараз, там 2-3 гадзіны, і больш ніхто рэпетаваць не будзе. Вот. Тады можна было этим гадзінамі проста займацца. Вось. І ўсё, і весь дзень скончыўся. Ты да хаты прыязджаеш, там нешта з'еў крыху і лёг спаць. А заўтра о 8 трэба зноў быць у аўтобусным парку. Таму у мяне было вобмаль этого часу, я на выходныя часы досыць рэдка прыязджаў да бацькі, бо бацькі тады ўжо давно асобна жылі. І пра дзеда Барадзеда я даведаўся адносна нядаўна наогул. Ну, гадоў, можа быць, 10 там. Так атрымал. Я ж не глядзеў аж тады калыханку, это был зусім не мой формат. Але ж вы былі татам пасля і нават не даведаліся, калі ваша дачка была маленькая, пра дзеда Барадзеда. Я дзіўна тады я не ведаў пра дзеда Барадзеда. Тады былі іншыя калыханкі, такія народныя. Ёй ставілі, калі яна была маленькая, на магнітафоне, бо тады яшчэ не было MP3. Толькі ўваходзілі. Вось, чамусьці дзеда Барадзеда абмінулі мы. Але потым я даведаўся, я нават выкарыстаў адным творы у дзеда Барадзеда, і мы зрабілі мэрч з дзедам Барадзедам. Таксама ён вельмі добра разыходзіўся. Мы напісалі, трэба цуды, зробім цуды, ну і дзед Барадзед на шоперы там ці на цішотцы. Вельмі добры быў, безумоўна, персанаж, вось цяпер, калі глядзець на гэта там з творчага погляду. Але там была тады калыханачная такая прагрэсіўная брыгада, якая займалася наогул для вяшчання для дзяцей і юнацтва.
яны сапраўды гэтым гарэлі, бо я з ім таксама супрацоўнічаў, крыху там пісаў песенькі для дзіцячай рэдакцыі час ад часу. І яны сапраўды стараліся, яны дыхтоўна рабілі сваю справу. Так, вы пісалі дзіцячыя песенькі. Я ведаю вашу песеньку пра зайцаву капусту, якую можна лёгка знайсці ў Ютубе, але ж гэта такая не вельмі тады вядомая частка вашай творчасці, дзіцячыя песні. Зайцава капуста гэта насамрэч Войцюшкевіча песня. Але вы ж спявалі, да. Я просто выконваю там, так. Гэта на вершы Анатолія Пысіна. Як не дзіўна, такі магілёўскі вельмі добры паэт. І як высветлілася, толькі Войцюшкевічу з метра даведаўся, калі паўдзельнічаў у праекце, што ў яго быў такі досыць багаты дзіцячы цыкл, таму што я яго ведаў як паэта такога дарослага вельмі, такога, добрага проста паэта, які добра рыфмуе, добра вобразамі там жанглюе і проста добра піша. Я не ведаў, што ён пісаў дзіцячыя вершы. І даведаўся, калі паўдзельнічаў у гэтым зметровым праекце. У мяне шмат заходаў у гэты бок, збіраюся і працягваць. Моя жонка напісала такую кнігу дзіцячых вершаў «Ашуканкі» называецца. І я все іх аформіў як песні, кожны верш. І гэта ёсць у інтэрнэце, это можна спампаваць, набярыць там ашуканкі і песні. І там больш за 10, 15, 20, напэўна, песень. Напрыклад, ёсць на кніжным возе. Самую базу я і не паглядзела. Вось. А на той час, 90-е, пачатак, я супрацоўнічаў з гэтай рэдакцыі, бо ў іх быў такі з музыкай. Кепскае было становішча, яны мяне прасілі, я прыязджаў з такой, пазычаў такая Yamaha PSS, такая маленькая клавішка, дзе можна аўтаматычна нейкія рытмы набіраць. І альбо на іхнія тэксты, альбо сам там нешта рабіў. Потым я напісаў музыку, такая геніяльная была п'еса Петра Васільчэнкі «Прыгоды паноў Заблоцка і Кубліцкага». Это, напэўна, ўжо прапала ўсё, бо гэта даўно вельмі было. Я напісаў там... Я чула ад маленькіх дзяцей пра гэта, ад дзяцей 6гадовых нават зараз. Але я напісаў для тэлевізіі, для беларускай, там всю музыку для гэтага спектаклю і песні. Вось. Я памятаю, што там проста ў студыі весь час ты праходзіш туды з гэтай клавішай, а яны там розныя змены працавалі, і кожная новая змена, а як гэта запісваць, як наогул? Яны проста ўпершыню сутыкаліся, але яны кожная змена па-свойму вынаходзіла, як падключыць клавішу, як падключыць мікрафон, і ўсё ж такі запісаць гэта ўсё, бо для іх гэта было нанова, вельмі ўпершыню такую, з гэтым яны сутыкаліся. Тое, што гэта на жывую, вось так, трэба было запісаць і інструменты, голасы, так? Так, трэба было взяць, паставіць. Бо тады не было паканальнага запісу. Ён з'явіўся толькі на радыё і які гэта годзе? У 90-м, напэўна, менавіта. А на тэлевізіі быў такі каменны век, насамрэч. Там проста адначасова падключыць клавішу, каб яна іграла, як плейбэк, і голас трэба было падключыць, каб я спяваў пад гэты плейбэк, і адразу ўсё ішло сума на запіс. Яны проста вельмі доўга думалі, як гэта зрабіць. І потым была нейкая геніяльная вынаходка, вось так можна зрабіць. Кнігі падаўжальнікі, як тут яшчэ, тут зробім гэта, тут тое. Класна, можна. А як вам тады вось была гэта дзіцячая творчасць? Бо вы ж тады якраз такі былі ўжо ў рок-музыцы і зусім іншы такі, можна сказаць, настрой, жанр, вось як з'явіліся гэтыя дзіцячыя? Я сам не ведаю. У нас же ў Менску ўсё, як казалі, мне тады не падабалася гэта параўнанне, казалі, што Менск — это вялікая вёска. Мне здалося, якая вёска? Это нармальны горад. Але тым не меней паводле кантактаў, зносінаў, гэта была сапраўдная вёска, таму што там хтосьці праз кагосьці папрасіў, што вось у вельмі цяжкім музычным стане знаходзіцца рэдакцыя «Калыханкі», там таксама вяшчанне для дзяцей і моладзі. І вось трэба ім дапамагчы, і трэба запісаць там песні, таму што у іх там з'явілася такое, было такое гара-шоу, штосьці яшчэ такое, нейкі і вечаровы, і трэба ім дапамагчы, трэба запісаць. Ці не згадзіўся б, то я думаю, давайце, добра. Па-сяброўску. Неёмка было проста адмаўляць, разумееце? І так з'явіліся там дзіцячыя. Там яно і не прыносіла. Так, з'явіліся дзіцячыя песні, шэраг дзіцячых песень, і хаця я нават не памятаю памеры ганарараў, хутчэй за ўсё это было нешта такое жабрацкае зусім. І яны, трэба сказаць, усе працавалі там на энтузіязме. На энтузіязме практычна, так. Раскажыце, калі ласка, ці ёсць нейкая такая галоўная парада сваім
прыкладам ці, можа быць, сапраўдная такая парада, якую даў вам тата і якую вы пранеслі праз жыццё і ці нясеце далей, ці, можа быць, тое, што вам таксама было ці ёсць карысным у вашым вопыце бацькоўства? Ну, бацька мне, напрыклад, сказаў, але я не выканаў эту параду до конца. Ён мне сказаў, што не трэба ў юнацтве губляць час на розныя пасядзелкі, вечарынкі, сустрэчы з сябрамі ў рэстарацыях, таму што потым будзеш шкадаваць, што вельмі шмат часу на гэта згубіў. Ну, я згубіў пэўны час, але не настолькі шмат, таму што я быў папярэджаны, што трэба фільтраваць і не аддавацца, бо некаторыя паэты насамрэч і кампазітары, і мастакі паступова гэта ў іх перайшло ў прафесію. Не творчасць, а вось гэты менавіта адпачынак актыўны. Як так сказаць, селебрыці. Рэстарацыю. Так. А якім ваш тата быў дзядулем? І як вам было глядзець на яго вось як на дзядулю, таксама з вашай дачкой? Ну, ён быў шчаслівы, што ён зрабіўся дзядулем, насамрэч. Ён быў усцешаны, што назвалі Адэля, таму што Адэль звалі ягоную бабулю. Ён рэгулярна наведваў. Ён меў такія валянтэрскія заняткі ў Кунцэўшчыне ў беларускамоўнай гімназіі. Мы там на той час не вельмі далёка жылі. Ён проста пешкі ішоў адтуль да нас на Матусевіча і наведваў Адэлю, там прыходзіў. Нейкія падарункі пастаянна прыносіў ёй. Напісаў, там прысвяціў пару празаічных такіх твораў. Адэльчыны рушнікі, я ведаю, ёсць такая празаічная, такая, ну, крыху казачная такая рэч. Таксама чытаў яе вершы, но яна яшчэ была малая зусім, не зусім успрымала. А як змяніўся ваш свет са з'яўленнем Адэлі? Калі не памыляюся, вам было недзе 33 гады, нешта такое? Ну, ўсё змянілася, безумоўна. Трэба, гэта, ты маеш дзіцё, это ж не сабачку завесці, хаця сабачка это таксама вялікая адказнасць, бо это жывая істота. Вось, ну, ўсё змянілася, бо змяніўся графік. Першае, ну, вы ж ведаеце, што спачатку трэба сярод ночы падымацца, мяняцца бацькам. Даць магчымасць адпачыць аднаму таму. Ну, Адэля была ў дзяцінстве такім раннім, она была спакойная зусім. Ну, бывае, так паплакала, але гэта было так эпізадычна вельмі. Не было такого, што там яна аж заходзіцца, істэрыка нейкая, як бывае з дзецьмі. Насамрэч, не было такого. Яна рана перайшла вельмі на штучнае харчаванне, гэта, і проста трэба было падсунуць каля плача, сярод ночы падсунуць бутэлечку, яна сама яе выпівала і супакоілася і засынала. Это быў проста ідэальна досыць. Наколькі я цяпер разумею, бо тады здавалася, што як цяжка ўсё гэта. Но я разумею, ведаю бацькоў, якім было ў 100 разоў проста цяжэй. Бо былі неспакойныя дзеці, пастаянна плакалі, сярод ночы падымаліся і не спалі там. Па-рознаму это бывае, вот тут ўсё было так не вельмі складана. Ну, так, усе ж дзеці розныя, Ну, а потым быў такі перыяд, што вельмі дарагія былі памперсы ў Менску. А я шмат ездзіў па Польшчы, напрыклад, і з кожнай вандроўкі канцэртаў прывозілі. Вез гэтую гару памперсаў, так. Альбо яшчэ Хаггіс была такая марка, і трэба было альбо тое, але іх памперсы значна былі лепшыя, і казалі, вот лепей памперсы, ўсё ж такі. І, атрымаецца, вы назад з гастроляў ехалі з гітарай і з вялікімі пакункамі памперсаў. Так. Урэшце ўсе праз гэта прайшлі музыкі, потому што пачалі дзеці з'яўляцца ва ўсіх. Ну і цяпер яшчэ, ну як цяпер все ў Польшы жывуць, але яшчэ да гэтага, годзе так, у якім 15-м, 14-м, то все прасілі музыкі, там басіст, напрыклад, вот будзеце там у Польшы, там ці дзе, то прывезіце памперсаў, калі ласка, упаковачку. А ці цяжка было спалучаць ролю таты і ролю такого сур'ёзнага, трошкі брутальнага рок-музыкі? Як гэта? Это як бы два розныя вобразы? Не. Ну, я заўсёды гуляюся з вобразамі. То мне... Бо я быў натуральны, я звычайна, ну, як іранічны, быў у сям'і, вечна падкалываў і нешта там пасмейваўся. Гумар, карацей, займаў важнае месца ў вашай сям'і. А ці стаяла вас неяк моўнае пытанне вось у сям'і, калі нарадзілася Адэля, ці таксама, як і у вас, это было проста вось натуральна з дзяцінства, беларуская мова жыве, і жывуць іншыя мовы? Ну, я было абсалютна натуральна, бо ўсе не гаварылі па-беларуску, і з ёй размаўлялі па-беларуску, пакуль яна малая была, не хадзіла ні ў які. Але потым і адправілі ў садок, і ён быў беларускамоўны. І гэта была праблема, бо не было тады машыны, трэба было вазіць яе з Фрунзенскага района, з Матусевіча на Богдановича. Ну, это не так далёка, ну, на цяперашні час, дык наогул побач ужо, можна сказаць. Але тады трэба было штодня, і, ну, вазілі.
вазілі, там была такая, там Алесь Пушкін распісаў ён такі дамок гэты садковы, такі летні. Там была такая замак намалявана, такая казка просто. І все вельмі стараліся. Былі там іх такія выхавацелькі, дзве абсолютна беларускамоўныя таксама. І все дзеці былі, всіх там Злата Ружана, все такія былі. Для такой постсавецкай, я можна сказаць, яшчэ і савецкай тэрыторыі такія спецыфічныя імёны. Потым яны ўсе пайшлі ў гімназію в адну. І гэтая кляса была такая, што баяліся гэтым праверкам паказваць гэтую клясу. Што там усе дзеці нейкіх там незразумела каго. Ну, было весела ўсё роўна. Беларускамоўная выспачка. Так, і ў гімназіі, у садку яны былі... В садку зусім яны былі беларускамоўныя, таму што ім было мала ўплыву з боку. Ну, а ўжо потым у гімназіі все вывучылі расейскую дасканала. Вельмі? Бо там было вельмі шмат, як я цяпер думаю, ад настаўнікаў, ад выкладчыкаў таксама хутчэй за ўсё ады чулі. Ну і ўжо на вуліцах яны ўжо пачалі хадзіць там кудысьці разам шпацыраваць. Ясна, што яны расійскай не трэба было вучыць, яны выдатна валодалі без гэтага, без нашай дапамогі. А ці быў нейкі пратэст тады ось у падлеткавым узросце, напрыклад, вашай дачкі супраць мовы, ці хацелася там неяк ось там размаўляць? Крызіс веры? Крызіс веры. Ну, да, ці такі проста... Не было. Я было паралельнае такое жыццё. Сям'я адна мова, на вуліцы там сяброўкамі іншая мова. Бо ўжо з'явіліся сяброўкі касцельныя, і яны все былі татальна расійскамоўныя. Хаця ў касцёле беларуская мова набажэнства. Ну, тым не меней. І гэта было такое... Тыпова беларускае... Два жыцці такія. Дзве душы. Вось это беларуская ў сям'і. Там дзесьці яшчэ беларуская. Беларуская на занятках з настаўнікамі, між сабою. Бо потым уже пасля гімназіі далей пайшла ў ліцэй гэты коласаўскі. І там уже вельмі добра, што яна туды пайшла, што я туды мы размеркавалі, бо там была зусім іншая сістэма навучання, не гэтая савецкая школьная, дзе трэба зубрыць, завучваць, і ты не разумееш, навошта гэта ўсё патрэбна наогул. А там было такое вольнае, больш як ўжо ў універсітэтах, што ты можаш і неправільна адказваць, але ты мусіш даказаць свой пункт гледжання. Растлумачыць, чаму ты так думаеш. І тады, ну, добра, заставайся пры сваім. Яна была вельмі здзіўленая спачатку, а потым уцягнулася, і яна вучылася ў гімназіі, ну, сярэдня вельмі, бо не было матывацыі, яна не разумела, навошта это ўсё. І ў ёй было там нейкі афіцыёз, дома зусім іншы, і ўсё. Дома творчая атмасфера. Ну, так. А тут і там зрабілася творчая атмасфера на занятках таксама. І неяк все ўнармавалася, яна пачала нармальна займацца. І вось, дарэчы, яна вырасла такой творчай асобай. У вас быў нейкі такі план выхавання, ці і такая стратэгія, філасофія, ці проста вы дазвалялі ўсёй быць сабой, развівацца і падтрымлівалі? Дакладна, у нас была дэмакратыя, ніхто не прымушаў нікога ні да чаго. Галоўная задача была ў правільную установу своечасова размеркаваць. Вось это беларускамоўны садок, які, я так разумею, на нас пачынаўся і з намі скончыўся з гэтымі дзецьмі. Вось. Потым гэтая гімназія, не буду казаць нумар на всякі выпадак. Прэстыжная такая досыць гімназія. На той час яна была яшчэ такая крыху вальналюбная, можа быць. Там дазвалялася тое, што дзесьці ў іншых месцах не дазвалялася. А потым вось ліцэй, хаця да яго трэба было дабірацца там электрычкай. Это таксама дадавала... Романтызму янацкага. Романтызму і смаку, пэўнага, у гэта ўсё. Бо калі яна вучылася ў гімназіі, ёй трэба было... Мы пераехалі, ёй трэба было ісці ад месца жыхарства да месца навучання 5 хвілінаў. Это было досыць вельмі проста, так. А ўжо калі яна поступила ў ліцэй, то трэба было ехаць спачатку да вакзала, потым яшчэ... Ну, таксама... А потым ехаць яшчэ на электрычцы, а потым яшчэ ісці хвілінаў 10 ці 15 ад станцыі. Вось, гэта было выпрабаванне, але яны все вельмі радаваліся, яны сустракаліся ў гэтых электрычках, дамаўляліся, калі яны разам сустрэнуцца і паедуць. Па-рознаму называлі электрычкі, у тым ліку і такімі непрыемнымі словамі, таму што старыя цягнікі яны называлі так ледзь... Ну, цэнзурна, але я не хацела зараз казаць, як... Вось, а новыя, ты шталераўскія, на новым паедзем, класна. Там, я так разумею, была латарэя, які будзе цягнік, ці новы.
А дарэчы, вось пра словы, ці памятаеце вы нейкія першыя словы Адэлі, ці, можа быць, нейкія смешныя словы ці выразы, якія яна казала, калі была маленькай? Адэлі першае слово Адэліна было «алё». Нічога сабе. Потому что мы все жили в одном покое на Матусевича. Это была такая малосемеечка. Ну, на теперешний час, я калі думаю, то это досить комфортная была однопокоевая кватэра, великая, з усімі выгодамі. Просто не трэба было на калідоры там кудысьці ісці, нешта гатаваць. Усё было. Кухня была, дарэчы, больше, чым у хрушчоўках, значна удвая, напэўна. Там же быў тэлефон, і ўвесь час тэлефанавалі наконт канцэртаў, наконт гэта, наконт ці сябры. Ўвесь час Адэля чула, калі размова пачынаецца ўвесь час са слова «алё». Ну, вось яна слухала ў сваім ложачку, глядзела на ўсё это, глядзела, і потым раптам сказала «алё». Да, это вельмі смешна. Это якраз кажа пра тое, да, як дзіцё умее назіраць за сваім атачэннем і са сваімі бацькамі і падхопліваць нешта, што і падаецца вельмі важным і як бы вельмі прысутным у жыцці сям'і. Так. Ну, Бульбу яна называла Бубля. Бацька майго Артур, яна называла Атуй. Ну, шмат было такіх мілых словаў. Такіх смешных дзіцячых, так. Сваю другого дзядулю яго звалі Сцяпан, яна называла Бацян. Падуська яна казала, не падушка. Зараз так адразу шмат не ўзгадаеш. Не, дарэчы, вы ўзгадалі шмат. А што для вас стала такім самым нечаканым, можа быць, у бацькоўстве? Нечаканым? Мне нечаканым было тое, што гэта не так цяжка, як мне здавалася. Я думала, можа быць, скажаце наадварот, таму што часта можна пачуць ад бацькоў, што это цяжэй. Не, мне падавалася это зусім, што гэта прыйдзецца ўсё мяняць, цалкам змяняць графік, нешта там падпарадкоўвацца іншым нейкім, іншай рэчаіснасці. Нічого не змянілася практычна, просто з'явіўся яшчэ адзін чалавек, якого трэба было па меры магчымасці выхоўваць, правільна стасавацца, вось, даваць правільны накірунак. Ну, жартаваць, нічога практычна не змянілася. Потым мы досыць рана пачалі яе сплаўляць да маёй мамы, і яна любіла туды ездзіць. І можна было так на 3 дні, на 4 спакойна, бо мама вельмі адказная была. А потым можна было яе да другой бабулі таксама. Таксама там вельмі рады былі яе бачыць. І мы маглі там, напрыклад, ўжо калі ёй было гады 2, мы маглі спакойна на тыдзень там у тур выйти, на 2 тыдні выехаць у тур, прыехаць і забраць. І яна неахвотна, дарэчы, час ад часу адтуль забіралася. Чаму? Таму што больш дазвалялі бабулі і дзядулі? Таму што бэсцілі. Таму што бэсцілі. Но ў нас ўсё ж такі былі нейкія там абмежаванні. Правильно. А вось што было такім для вас пунктам, што вось толькі так, і вось тут ніяк інакш? Ну, калі першыя класы, то трэба вучыць, бо там цяжка даецца матэматыка, трэба зразумець, значыцца, як это. Ну, самі там нешта давалі, нейкія накірункі. А там, я так разумею, што ў бабулі можна было і не рабіць урокі, хутчэй за ўсё, і сказаць, а нічого не задавалі. Беларускія чытанкі. Чытанкі матчынай мовы. Сёння сваімі улюбёнымі дзіцячымі вершамі дзеліцца мастачка, ілюстратарка, у тым ліку і дзіцячых кніжак, і мама Воля Кузьміч. Паслухаем. Калі сходу ў мяне запытацца які-небудзь верш, у мяне ёсць мой любімы верш. Вось, асабліва калі сказаць, што гэта які-небудзь верш, да яшчэ пра дзяцей. Насамрэч, гэты верш, ён з аднаго радка. І гэты верш Рыгора Барадуліна, который гучыць так: стары як дзіця, хаця... Усё. Вось. І таму, калі адразу падумаць пра верш, так, это просто удала, таму што эканоміць час і все такое. Так. Але я б, напэўна, абрала верш, таму верш быў для дарослых, так маецца, што... Вось, калі для дзяцей, то я вагалася, напэўна, і вагаюся паміж 2 вершамі. Калі што, можна будзе зачытаць абодва, а там, калі што, разабрацца. Адзін з моих самых любимых вершаў, актуальных, потому что ён свеженький, это актуальны вельмі верш, это верш «Малакавоз» з кнігі «Хто жыве ў гаражы», которую я праілюстравала. Чым мне падабаецца гэты верш? Тым, што ён незвычайны, ён матэматычны, так? Яго вельмі крута было ілюстраваць, потому что тут трэба было намаляваць вельмі шмат катоў і вельмі шмат шчанюкоў.
Таму для мяне просто это было раздолле. Я абажаю гэты верш за тое, што калі ладжу свае прэзентацыі, я звычайна яшчэ раблю таксама апытанку. Я задаю пытанне, прачытаўшы гэты верш, напрыклад, альбо калі дзеці ўжо чыталі, задаю пытанне, колькі ж там было чаго, кацянятаў і ўсіх астатніх. Таму просто абажаю гэты верш. Ёсць яшчэ дзве прычыны, па которых моцна люблю гэты верш. Гэта што сама цацачка малакавоза для мяне шмат значыць, таму што ў маім дзяцінстве я сябравала з хлопчыкамі. На маёй вуліцы маго ўзросту была толькі я адна, былі все астатнія хлопчыкі. У нас нават у вёсцы эту вуліцу называлі ў той перыяд вуліца халасцякоў, у тым сэнсе, што все тыя хлопчыкі яны вырастуць і будуць халасцячкамі, таму што я адна дзяўчынка там. І таму, што я гулялася ў дзяцінстве? Я гулялася ў машынкі. Я добра памятаю, як ва ўсіх хлопчыкаў была цацачка вось такая маленькая. Яны аднолькавыя былі. Яўна в краме прадаваліся в адным месцы. Малакавозікі. Я намалявала у кнізе канкрэтна тую цацачку. Вось, яна тут і ёсць. Вось. А мне тата з камандыроўкі прывёз не малакавоз тады, вось такі, а прывёз верталёцік. Думаючы, што это будзе адметна і крута. Ні ў кога ж няма верталёціка. І я тады моцна расстроілася спачатку, таму што я хацела роўна такі самы малакавозік, як ва ўсіх. Но потым я зразумела все выгоды. Дык вось, як вучыць гэты верш? Хаця я ж яшчэ адну прычыну абяцала. А яшчэ прычына гэта верша ў тым, што калі я пачала ілюстраваць ту кнігу, я апісвала працэс таксама, выкладала некаторыя ілюстрацыі ў працэсе. І ёсць такая ініцыятыва дыяфільмы, так, то бок яны робяць вот, па старой схеме паказваюць дыяфільмы, так, то бок слайды, карцінак, так. Вось, і яны самі пішуць музыку і робяць цэлае шоу. Караце, это беларуская ініцыятыва. Яны мне напісалі, сказалі, што нам так падабаецца, што вот такі прадукт класны выйдзе, а давайце мы спрычынімся і зробім праграму пра гэта. І яны вось гэты верш, яны на яго напісалі музыку, яны зрабілі цэлую пастаноўку. Это выглядае неверагодна крута. Оно ёсць доступнае, калі што можна пашукаць. Вось, і знайсці, но ёсць нават відэа, як гэта выглядае. Вось, таму ўжо заінтрыгавала з усіх бакоў, таму верш «Малакавоз». У цыстэрне малака можа цэлая рака. Калі раптам выцеча, кацянятаў 1000 трэба будзе назбіраць, каб дабру не прападаць. І 120 шчанюкоў дапамогуць з малаком. Всё. Зачытаю яшчэ верш, таксама верш Андрэя Скурко. З вельмі філасофскай назвай, яно, напэўна, вельмі пасуе нашай размове таксама, так? Таму што верш называецца «Так здараецца ў жыцці». І гэта, можна сказаць, аўтабіяграфічны верш, у тым ліку, бок зразумела, што Андрэй пісаў гэта для свайго сына, так? Але малявала гэта ўсё, канешне, для свайго сына, так? Маецца на ўвазе, што ўсе гэтыя рэчы, гэта вось, калі кніжку адкрыць, так, там на ўвесь разгорт намаляваны Лёвін пакой, все цацачкі таксама, там можна разглядаць все дэталі, там мапа вісіць паляшуцкая з правільнымі назвамі, там так шмат всего цікавенька. Але верш, который зразумеюць все дзеці і все бацькі, потому что там можна пералічваць все штучкі. Таму читаю. Так здараецца ў жыцці. Клічуць спаць мяне ісці, чысціць зубы, вушы, ногі, пазбіраць усё з падлогі і складаць на ночу скрынку. Як жа будуць там машынкі? Як мядзведзь адзін засне? Цацкам сумна без мяне. Спаць у скрынцы мне не можна. Значыць, трэба браць у ложак. Жоўты джип і трактор сіні, малаток, зайца, пінгвіна, ключ, мядзведзя, грузавік і драўляны баравік. І было б пакласці добра экскаватар мой пад коўдру і маленькага канька з шакаладнага яйка. Разам вельмі добра спіцца. Толькі дзе б тут памясціцца маме з кніжкай, каб яна прачытала казку нам. Усё. Як вам адчуваецца такая пераемнасць, што вы самі з творчай сям'і, вашая маленькая сям'я, да, з такой творчай атмасферай, дачка ваша таксама, да, тут у гэтым же творчым шляхам ідзе. Як гэта адчуваць вось такую пераемнасць і сябе вось недзе пасярэдзіне паміж пакаленнем да вас, пакаленнем пасля вас? Ну, вы задаеце пытанне, я не ведаю адказаць. Як? Для мяне это рэчаіснасць. Ну, я вырас, выгадаваўся ў такой сям'і. Потым у нас было такое, нарадзілася, але все было вельмі натуральна. Я не могу сказаць, што мы там нешта асэнсоўваў, я нешта я там, вось, што я... Ну, ёсць, напэўна, такія людзі, якія гэтым займаюцца, но для мяне это было проста жыццё, оно так ідзе, і галоўна нешта там не зрабіць няправільна. У выхаванні, напрыклад. Хаця і выхавання такого асаблівага не было, но былі нейкія там
што вось лепей так не рабіць, лепей не хлусіць, прынамсі. І калі ты робіш матэматычныя прыклады, не гадаць, колькі это будзе. 12 плюс. А адразу палічыць і сказаць, таму што Аделя любіла так. 12 плюс 7 36. Які 36? Про што ты гаворыш? Не? Ну, добра. 24. Ты што так? А, ты гадаеш. Прыгожыя лічбы проста падбіраць. Так. Раптам патрапіць, літарэя такая. А ці пачынала яна вось так же, як вы, калі былі дзіцёнкам, рана так пісаць, займацца такой творчасцю, ці дзялілася з вамі таксама першымі сваімі творамі, як гэта было? Ну, не, я позна яна пачала такі экзерсісы. Але калі яна была зусім маленькая, яна рабіла выгляд, што яна піша, яна цэлыя сшыткі спісвала просто так нейкімі гэтымі іерогліфамі, такімі нечытэльнымі. Дзіцячай мовай. Просто пісала. Так. А потым, 13, здаецца, было, калі я песню першую напісала, і потым ужо гэтым займалася рэгулярна. Ну, да, і, дарэчы, варта значыць, што працягвае таксама займацца творчасцю. Так, але капіталізм вымагае яшчэ і працы, безумоўна. Яна не вельмі шмат часу мае цяпер на творчасць. Ну, часы змяняюцца, паглядзім, як будзе потым. А што з таго, як выхоўвалі вас мама і тата, што яны вам перадалі, вы таксама хацелі перадаць Адэлі, а што, наадварот, вы вырашылі зрабіць інакш? Я нават не ведаю, як адказаць на гэта пытанне. Адэля як бы выхоўвалася ў атмасферы такой поўнай дэмакратыі, насамрэч. Нават бывала такое, што яна магла, напэўна, хутчэй за ўсё рабіць выгляд, што яна робіць урокі, і не рабіла. Бо асабліва не было такого дагляду. Яна нават час ад часу здзіўлялася, бо раптам мы вырашалі праверыць хатнія заданні альбо веданні гісторыі, параграф, які задавалі. І там, я памятаю, была Жанна Дарк, я добра ведаю тэму, я адразу браў падручнік, там свая інтэрпрэтацыя, добра. Я пачаў пытацца, як высветлілася, яна абсалютна не ў тэме. Проста яна, зусім, яна не ведае, хто з кім змагаўся, хто такая, то есть, каго яна рэпрэзентоўвала Жанна, арлеанскай панна, што там Бардо, якім чынам там, ангельскі кароль, што там да чаго, яна абсалютна не ведала. І яна вельмі ставілася да гэтага негатыўна, калі раптам пачаліся гэтыя раптоўныя праверкі. Тут ускрывалася тое, што яна это было ў гімназіі, бо ў ліцэі ўжо такого не было зусім. І яна, што это раптам вы вырашылі гуляцца у бацькоў і правяраць мяне? Вось, яна негатыўна ставілася. Бо так, гэта было давалі накірунак, што вось гэта лепей не рабіць, лепей там не хлусіць. Но мне гэта таксама і бацькі казалі пастаянна, што лепей рабіць урокі, каб потым было прасцей жыць. Просто калі ты зробіш гэта, калі ты будзеш вучыцца, то потым будзе значна прасцей у жыцці. І так і ёсць, насамрэч, якія яшчэ там былі. Наконт таго, што можаш займацца творчасцю, калі хочаш. Можаш не. Гэта тваё права. Так. Пра беларускую мову ніхто нічога асабліва не казаў, гэта і так было ўсё ясна. А што б вы маглі параіць, калі б да вас звярнуліся нейкія маладыя бацькі зараз і сказалі, спадар Лявон, што як быць добрымі бацькамі, як гадаваць дзяцей, перадаваць ім беларускую мову і культуру, там бракуе падтрымкі ці натхнення, што рабіць, як быць добрымі бацькамі, што б вы ім сказалі, каб гэта былі вашыя сябры, напрыклад? Вельмі шмат цяпер беларускамоўных всякіх кніг, аўдыакнігаў, фільмы дубляваны на беларускую мову, бо падчас Адэлінага дзяцінства гэта было вобмаль. Былі пару кніг такіх перакладных беларускіх, і было некалькі нармальных. Былі яшчэ савецкага часу, можна было там нешта знайсці, у тым ліку і бацькі майго кнігі. Нейкі былі мульцікі таксама перакладзеныя. Але цяпер выбар проста гіганцкі. Гэтай кнігі, гэтай аўдыаматэрыялы всякія. В інтэрнэце ўсяго багата, вельмі багата. На гэтым кніжным возе дзіцячая тэма вельмі там актыўна прадстаўленая. Выдатныя там песні на вершы Скурко, Андрэя. Хто жыве ў гаражы, все это агучана, все это зроблена так вельмі таленавіта. Я проста мы таксама слухалі зараз проста дзеля цікавасці. Вось гэта ўсё проста трэба ставіць з ранняга дзяцінства. Там для любога ўзросту ёсць матэрыялы. І потым, але не трэба ўжо так прышчапляць, што вось толькі так і па-іншаму ніяк. Калі цяпер проста беларускамоўныя сем'і, яны раскіданыя па ўсім свеце. Але ёсць, напрыклад, у Амерыцы сем'і, якія менавіта займаюцца
у такіх беларускамоўных гуртках, дзе вучаць беларускую мову. Ёсць настаўнікі, якія займаюцца, ёсць аўдыаматэрыялы, якія ставяць такія, там і песні, і такія праз песні навучанні, ідзе там як склоны, там усякія такія рэчы. І таксама досыць таленавіта. Там не проста там на 3 акордах нейкі для дзяцей трэба прасцей, і вось так. А там нейкія дзеці таксама разумеюць, калі пад іх падладжваецца. Там нейкія ёсць такія рок-н-рольныя, блюзавыя інтанацыі такі. Досыць цікава, я б сказаў. Зараз не проста трэба размаўляць па-беларуску з імі і даваць ім кантэкст беларускі, і ўсё. А там яны ўжо самі выберуць. Бо некаторыя дзеці так, я ведаю, што ў іх пачынаецца нейкі падлеткавы пратэст, што ўсё это, што мне раней казалі, ўсё это неправда, все размаўляюць па-расейску, ці то па-польску на вуліцы, ці то па-французску, ці то там на мове суахілі. А вы мне казалі, там, гэта нармальная рэч. Пратэст таксама ёсць падлеткавы пратэст, у Адэлі таксама ён быў, але ён не тычыўся таго, што вось вы. Ён больш тычыўся, я згадаў, святога Мікалая. Так. Таму што яна абсалютна верыла, што падарункі прыносіць святы Мікалай. Аднойчы яна яго бачыла нават на свае вочы. Гэта было каля чэшскай амбасады. Быў такі Мікулаш, свята чэшскага святого Мікалая, і ён там прысутнічаў сам, і побач з ім быў такі чорт, які гарэлую бульбіну мог уручыць таму, хто кепска паводзіў сябе. А перад гэтым правялі апытанне з чэшскай амбасады супрацоўнікі, што дзіцё рабіла цягам году добрага і што кепскага. Яны ўсё гэта запісалі, і святы Мікалай ім дакладна, дасканала казаў, вось гэта ты зрабіла добра, а вось гэта ты зрабіла кепска. Адкуль ён ведае? Это сапраўдны святы Мікалай. Я дакрануўся да ягонай рукі, а яна халодная, як лёд. Ясна, было халодна вельмі. Бедны святы Мікалай стаяў на вуліцы ўжо гадзіну за тымі дзецьмі. А яму нельга рукавічкі надзяваць, таму што ён сапраўдны, бо чэшская ён так выглядае бліжэй да папы рымскага. З такая гэты, гэтая закручаная кій, гэты папскі. І яна гэта вельмі падмацавала і веру ў святого Мікалая, і так ёй казалі пра гэта. Яна да такога з 10 гадоў ўжо нельга было дзяцей туды прыводзіць, на гэты Мікулаш, але Адэлі і пасля 10 яшчэ пару годзікаў яна верыла ў гэта. І толькі потым ёй нехта сказаў, што ўсё это лухтаце дурылі бацькі проста. І яна тады там просто быў дымарш. Да вы мяне дурылі, ніякага святого Мікалая няма насамрэч. Это была такая абструкцыя непрыемная. А як вы праз гэта прайшлі, як бацькі? Мы сказалі, што ёсць святы Мікалай. Я сам веру святого Мікалая. Што ты гаворыш? Просто ён праз нас меў з табой зносіны. О, гэта вельмі па-філасофску. І это дапамагло? Мы былі проста праваднікамі ягоных думак і ідэяў. Мы лавілі ягоныя... Ты ж атрымлівала на каляды тое, што ты хацела сапраўды атрымаць. Хаця там былі нечаканыя падарункі. Так. І нармальна атрымалася яна... Не, надоўга нам прыгадывала потым. Можа, з годзік, што вось вы мяне дурылі, а вы казалі, што нельга неправду казаць, а вы мяне дурылі. Да, складаная сітуацыя, канешне, для мамаў і татаў, як выруліць такога. А якія яшчэ вашы такія бацькоўскія лайфхакі, такія філасофскія рэчы, якія вам дапамагалі ў такіх складаных сітуацыях кшталту святога Мікалая? Так я ж не памятаю дакладна. Па-перше, даўно досыць было. Так, яна вельмі дарослая. Просто вазілі, калі былі магчымасці там устрочыцца, гэта ўсё. Вазілі з сабой у Варшаву часта. Я просто з ёй ездзіў нават пару разоў. На гастролі? Так. Ці на запіс у студыю. Для яе это было з дзяцінства, яе кудысьці вазілі. З такога, прычым з 3 гадоў кудысьці вазілі на мора. Для яе это не было нейкім такім здзяйсненнем, штосьці там такое. Это была руціна. Такое, да. Паехалі кудысьці. Варшава, это, добра. А што цяжэй быць бацькам маленькага дзіцёнка ці ўжо дарослага дзіцёнка, таму што это ўжо іншая, адказнасць яна ж застаецца, так, але вось стасункі іншыя, парады іншыя. Для мяне, безумоўна, калі маленькі, то прасцей. До 10 гадоў это вельмі проста ўсё. Ты разам балдзееш, дурэеш, гуляеш, там, сачыняеш нешта для дзіцёнка. Нешта такое робіш, не гуляеш такую гульню разам з дзіцём гэтым. А ўжо пазней там пачынаюцца такія сур'ёзныя рэчы, больш такое складанае жыццё.
падлеткавы пратэст, потым, які ні на чым не грунтуецца, а просто ай, дасталі вы мяне. Там, потым такое падзяленне вы і я. Это там, што вот вы там сабе нешта надумалі, а я так не хачу, каб быў. І гэта трэба ўсё так, вот, з гэтым разбірацца. А калі маленькі, то весела, ўсё добра. Адправіў у садок і займайся сваімі справамі. А які, можа быць, смешны нейкі выпадак вы ўзгадваеце з дзяцінства, Адэлі? Смешны выпадак. Калі яна вас нечым вельмі здзівіла ці пасмяшыла? Быў такі выпадак. У нас на паверсе хтосьці выкінуў маленькае кацяня. Ну, зусім малое, яшчэ, можа быць, месяц, можа, і меней нават. І оно там мяўкала, каўкала, мы вырашылі занесці да сябе, занеслі, і аддалі, хто гэта? Ну, это котик малы, яна. Ён, можа быць, будзе тут жыць у нас, она, ён будзе у нас жыць. То бок не было чамусьці такого замілавання, ой, які маленькі, які... А наадварот так неяк крыху варожа паставілася, потым яму з подачак налілі малако, паставілі, ён п'е это малако, і далі. Ён п'е маё малако? Ён не павінны тут жыць. Ну, калісьці мы штосьці там прыдумалі, куды яго... Прыстроіць. Каму перадаць, так. Я здзівіўся, што яна зусім, бо я ў дзяцінстве цягаў да хаты і катоў, там, нейкіх сабак там з вуліцы, ды не здавалі ні мамы, яна, што ты прыцягнуў, аднаго разу я нават цяжарную котку прыцягнуў, і яна ў нас нарадзіла. Я яе схаваў у шафу, яна там, а яна была ўжо зусім такая, вось-вось. І яна там нарадзіла, і мама адчыняе шафу, а там 7 кацянятаў, якія такія... Зусім маленькія. Папіскваюць нешта. Я так, што гэта такое? Я кажу, ну вось я прынес котку, ну я ж не ведаў, што яна вось павінна нарадзіць. Это вар'яцтва, што я з імі рабіць буду зусім. Потым яна думала, як іх параздаваць, і 7, каму раздаць, нікому не патрэбны гэтых кацянят. Вось Адэля так не ставілася да гэтых жывёлаў, так, ну. Пакуль яна была малая, не было як завесці там сабаку ці кота. Потым уже завялі, ёй, дарэчы, падравалі на... Это был 10 ці 11, ну, исполнялося 14, здаецца, ці 13, і вось ёй падравалі папугайчыка беленькага такога. Ну, вось гэта была першая жывёла, якую яна, ну... Захацела. Якую яна апекавалася, так. А ці, можа быць, Адэля недаўна вас парадавала ці пасмяшыла? Ну, пасмяшыла, ну, як, у такім сэнсе... дзіўнаватым, я патэлефанавала, навошта вы адмовіліся ад удзелу ў фестывале Out Loud? Я кажу, ну так выпала. Ай, дурны. Гэта як бы і падтрымка атрымліваецца таксама, і клопат і падтрымка. Так, хутчэй. Дзякуй вам вялікі за цікавую душэўную размову. Дзякуй вам. Матчына мова. Матчына.